Доброго ранку! Усім салют! Рада вітаць вас у нашым добраранку. Мы для вас падрыхтавалі шмат усяго цікавага і забаўляльнага. У тым ліку гульні, віртуальнае падарожжа і, безумоўна, любімыя мультфільмы. А скінуць рэшткі сну і бадзёра ўключыцца ў новы дзень вам дапаможа невялічкае падарожжа. Куды накіруемся? Запрашаем у госці да нашых лясных сяброў. У госці з самага ранку? Ага, толькі калі ласка, паводзьце сябе ціха, бо лясныя жыхары бояцца людзей. Дамовіліся, я не гугу. Вясновым ранкам у лесе надзвычай прыемна. Шкада, што мы не можам перадаць вам чароўны лясны пах. Але гукі, колер, калі ласка. Бачыце, хто схаваўся ў гняздзечку сярод галін яліны? Гэта чарныш, лясны кулік. Ён крыху меншы за вялікага грыцука. Чарныш аддае перавагу старым вільготным лясам з забалочанымі мясцінамі. Селіцца ў поймах лясных рэк. Цішэй, заўважылі асцярожнага плаўца? Гэта бабёр. Толькі вочы і нос над вадой. Бабёр выдатна плавае і нырае. Нырнуць на глыбіню 4 метраў і правесці пад вадой хвілін 5 для яго не праблема. А кулік у гняздзечку тым часам не дрэмле, наседжвае яйкі. Дарэчы, пра гняздо. Вы думаеце, чарнышы яго самі пабудавалі? Сумняваюся. Лясныя кулікі звычайна займаюць кінутыя гнёзды драздоў ці рабіннікаў. Чаму бы не заняць, калі знайшоў пустое вольнае гняздзечка? Пакуль маці выседжвае птушанят, тата снедае, а пасля яны памяняюцца ролямі. Вам цікава, што ў чарныша на сняданак? Ежа на аматара, скажу вам. Водныя насякомыя і ракападобныя. Пад'еў, можна і на сонейку пагрэцца. О, а гэта хто яшчэ? Воўк, ратуйцеся! О, бабёр заўважыў драпежніка, пляснуў хвастом, перадаў сігнал трывогі астатнім бабрам і схаваўся пад вадой. Толькі яго і бачылі. Трывога ў гняздзе! Лясны кулік з вышыні таксама ўбачыў воўка і моцна закрычаў, папярэджваючы астатніх птушак пра небяспеку. Ратуйцеся! Ратуйцеся! Дзе тут уседзіш у гняздзе, калі шыры ваўчышча з'явіўся? А так добра і спакойна пачынаўся ранак. І вось вам няпрошаны госць. Трывога, трывога! Пара лясных кулікоў моцна б'е ў звон сваімі доўгімі дзюбкамі. Хавайцеся, хто можа! Ратуйцеся! Галодны воўк вынюхвае, шукае, хто трапіцца яму на сняданак. Аднак кулікі ўзляцелі на высокую галіну. Бабёр у вадзе. Воўк, на шчасце, застаўся ні з чым. Бяжы, бяжы адсюль, шэры. Тут табе нічога не свеціць. Уф, пабег! Але лясныя кулікі яшчэ ніяк не супакояцца. Напалохаліся, бедныя. Сонечны ранак не прадказваў нічога дрэннага, як воўчая морда показалася. Але ў лесе так бывае. Заўсёды трэба быць напагатове. Воўк з'явіцца ніадкуль, а пасля знікае. Між тым, час вяртацца ў гняздзечка да будучых птушанят. Ой, яшчэ адна госця? Не-не-не, гняздо занятае, даражэнькая. Ты спазнілася, сяброўка, кыш адсюль. Пашукай сабе іншую кватэру. Вось і пакінь гняздзечка на некалькі хвілін. Адразу знойдуцца ахвотнікі заняць утульную хатку. Эх, неспакойны ранак. А тым часам бабёр рушыў да берага. Заўважылі, які хвост у плыўца? Так, не хвост, а вясло. Хвост – гэта своеасаблівы руль бабра, які дапамагае яму рухацца ў патрэбным напрамку, здзяйсняць трукі на глыбіні. Бабёр ганарыцца не толькі сваім хвастом, але і зубамі. Уявіце, зубы гэтага грызуна растуць на працягу ўсяго жыцця і самастойна завострываюцца. Усяго за месяц яго зубы вырастаюць на паўсантыметра ў даўжыню. Бабёр пайшоў займацца сваёй паўсядзённай працай, будаваць хатку ці рабіць запруду. Мы ж не станем перашкаджаць і развітаемся з нашымі ляснымі сябрамі. Бывайце! Да наступных сустрэч!
Дякую, сябры, за цікавае падарожжа ў ранішні лес. Жыццё там кіпіць. Рады, што табе, Потап, спадабалася. Спадзяюся, дзяўчынкам і хлопчыкам таксама. Яшчэ як. На гэта я і разлічвала. А зараз давайте глядзець мультфільм. А зараз давайте святкаваць сусветны дзень кракадзіла. Ну, Лесик, ты і свята знайшоў. Я не жадаю святкаваць дзень самага жорсткага і страшнага драпежніка ў свеце. Кася, пачакай. Але кракадзілы адны з самых старажытных істот на зямлі. Правильно, Потап. Кракадзілы жылі побач з дыназаўрамі напрыканцы юрскага перыяду. Няўжо? Гэта унікальныя рэптыліі. Вось слухай і здзіўляйся. Нягледзячы на тое, што кракадзілы адносяцца да рэптылій, яны больш цесна звязаны з дыназаўрамі і птушкамі. Зубастыкі нават падобныя да дыназаўраў. Даследчыкі падлічылі, што першыя кракадзілы з'явіліся на нашай планеце каля 240 мільёнаў гадоў таму. Якраз у той час, калі жылі дыназаўры. Першыя кракадзілы былі ўсяго каля метра ў даўжыню і хадзілі на 2 лапах, а не на 4, як іх нашчадкі. О, першыя кракадзілы былі паменшанай копіяй дыназаўраў. Як толькі апошні іх не з'елі. У адрозненне ад дыназаўраў, кракадзілы перажылі прыродныя катаклізмы. Прыстасаваліся хітруны. Напэўна, пад вадой перачакалі катастрофы. Магчыма, кракадзілы ж выдатныя плыўцы, плаваюць даволі хутка, і дапамагае ім у гэтым магутны хвост. Самы буйны, грабністы кракадзіл заплывае нават у адкрытае мора. Ого! Як падводная лодка! Сапраўды, памеры грабністага кракадзіла ўражваюць. 7 метраў у даўжыню, а важыць ён амаль 2 тонны. Укус кракадзіла самы моцны сярод усіх жывёл у свеце. Ага, у 10 разоў мацнейшы за укус вялікай белай акулы. Ой, выходзіць, кракадзіл страшнейшы за акулу? Толькі калі галодны. Сыты кракадзіл не варухнецца, нават калі здабыча будзе знаходзіцца побач з ім. Няўжо? Так, кракадзіл лянівы. Хто падумаў? Слухайце, калі вас так зацікавілі гэтыя зубастыкі, давайте згуляем у веру-не веру. А давайте. І я не супраць. Выдатна. Я падрыхтую пытанні, а вы пакуль мульцік паглядзіце. Мультипауза, сябры. Усе далучайцеся да нашай цікавай гульні «Веру-не веру». Слухайце першае пытанне. Ці верыце вы, што кракадзілы могуць упадаць у спячку? Ну, придумаў Лесик, каб кракадзіл узяў ды заснуў на паўгода? Навошта? Там, дзе ён жыве, заўсёды цёпла, і таму спячка кракадзілу не патрэбна. Не веру. Прынята. І ты так лічыш, Потап? Не, там, дзе жыве кракадзіл, бывае засуха. І як вынік праблемы з ежай. Каб перажыць засуху, драпежнік упадае ў спячку. Я веру, Лесик. І правільна робіш, Потап. Падчас засухі ежы становіцца мала, і кракадзіл вымушаны спаць. Я думала, жывёлы праводзяць у спячцы толькі суровую зіму. Аказваецца, яшчэ і спёку. Так, наступнае пытанне. Ці верыце вы, што пад вадой кракадзілы дрэнна бачаць? Веру. Паспрабуй расплюшчыць вочы пад вадой. Наўрад ці штосьці ўбачыш. Прынята, Кася. А ты, Потап, верыш, што пад вадой кракадзілы дрэнна бачаць? Я не веру, Лесик. У кракадзіла ёсць празрыстае трэцяе павека, якое прыкрывае вока пад вадой, але дазваляе добра бачыць. Што ты прыдумаў, Потап? Не прыдумаў, а адказаў правільна. Сапраўды, праз сваё празрыстае трэцяе павека кракадзіл добра бачыць пад вадой здабычу. Вось як. І апошняе пытанне. Ці верыце вы, што яшчэ да з'яўлення на свет малюсенькія кракадзільчыкі ўнутры яйка пачынаюць шумець і крактаць? Гукавыя
яйкі. Бедная маці кракадзіліха. На гэты раз паверу табе, Лесік, ад кракадзілу усяго можна чакаць. Падтрымліваю, Кася. Мы верым, Лесік. І правильно робіце. Яшчэ да з'яўлення на свет малюсенькія кракадзільчыкі праз шкарлупіну яйка папярэджваюць матулю, што гатовыя вылупіцца. Кракадзіліха чуе гукі, выкопвае яйкі з пяску і чакае, пакуль малыя павылазяць. Пасля вядзе іх да вады, дзе яны харчуюцца насякомымі. Ой, не думала, што кракадзіліха можа быць такой клапатлівай матуляй. Маці ёсць маці. Дзякуй, Лесік, за цікавую гульню. Рады, што вам спадабалася. А зараз давайте глядзець мультфільм. Што ж, сябры, прыйшоў час развітвацца. Вясёлага і цікавага вам дня, дзяўчынкі і хлопчыкі. Сонечнага і шчаслівага. А мы сустрэнемся з вами зранку У нашым добраранку!